Палітычныя вязні ў Беларусі мусяць быць безумоўна вызваленыя і рэабілітаваныя, заяўляюць у еўразвязе з нагоды Дня салідарнасці з беларускімі палітзняволенымі. Вызваліць тых, хто несправядліва застаецца за кратамі, заклікае амбасада ЗША ў Беларусі. У эфіры «Аб'ектыў» Анастасія Русецкая. Вітаю спадарства і запрашаю на галоўнае інфармацыйнае выданне. Дзень салідарнасці з беларускімі палітвязнямі. Акцыі ў падтрымку нявінных людзей за кратамі прайшлі ў розных гарадах свету. Мы імкнуліся шмат што зрабіць, каб змяніць сітуацыю. Публічна і непублічна. Але рэжым не мае цікавасці ў вызваленні палітвязняў. Дзейнічалі па заданні Масквы. У Польшчы затрымалі 9 асобаў, у тым ліку беларусаў, якіх абвінавачваюць у дыверсіях. Што да актаў сабатажу і дыверсій, то справа вельмі сур'ёзная. Следчы камітэт распачаў крымінальныя справы супраць усіх кандыдатаў на выбарах у каардынацыйную раду. Лукашенко страхуецца. У яго працуе вось гэты спалох 20-го года. Права на здароўе і медычную дапамогу ў зняволенні. Гэткую тэму абралі праваабаронцы для сёлетняга дня салідарнасці з палітвязнямі Беларусі. Акцыі, прысвечаныя палітычным зняволенням, праходзяць ва ўсім свеце. Ірына Дорофійчук. Беларускія песні і вершы палітзняволеных. У Брусэлі адбылася акцыя да Дня салідарнасці з беларускімі палітвязнямі. 20 удзельнікаў прайшлі маршам да будынку дыпламатычнай місіі Беларусі ў Бельгіі. Я живу в Бельгии, чеченец, ичкерийц, точнее, причина присутствия, что это наша общая борьба. Это не только ничего общего с правосудием не имеет. Это просто, я не знаю, придуманы какие-то статьи закона. Вот. Даже не закона. Вот. Это просто беззаконие. Вот. И свободу политзаключенным. Удзельнікі акцыі ўжо традыцыйна падпісалі паштоўкі беларускім палітычным вязням. Мы пишем листы уже 4 года. И нават калі нам не проходят отказы, мы не спыняемся и пишем. Это сведчанне про то, что мы не забылись про их, что мы солидарны с ними, что мы памятаем про их. Мы отсылаем по 30-40 листов каждый месяц, собираемся и пишем. И будем писать до апошняга палітвязня, пакуль усе не будут вызволены и на волю не выйдут. Акцыі салідарнасці з палітзняволенымі прайшлі ў Італіі і Вялікай Брытаніі, у Чэхіі, Швецыі, у Літве і Польшчы. У Варшаве ініцыятыва палітвязанкаў супрацы з беларускім домам зладзілі прэс-канферэнцыю, прысвечаную праблемам зняволеных жанчын і сітуацыі ў жаночых колониях. Одна из удельниц, Дарья Афанасьева, недавно вышла на волю. У кого-то болят бронхи, если это пыль, которая летает, да, это же вредное производство. У кого-то пневмония, как недавно была у Екатерины Андреевой Бахваловой. Точно так же была пневмония сейчас у Ксении Луцкиной, у которой еще дополнительная опухоль. У девочек болят ноги, у девочек болят руки, потому что постоянная работа на промзоне. Дзень салідарнасці з беларускімі палітвязнямі адзначаюць 21 траўня. 3 гады таму ў гэты дзень у шклоўскай калоніі загінуў палітычны вязень, грамадскі актывіст Вітольд Ашурак. Афіцыйнаю прычынаю назвалі спыненне сэрца, але кіберпартызаны маюць дакладную інфармацыю пра абставіны смерці, кажа брат загінулага Андрэй Ашурак. Ёсць усе прозвішчы, хто там быў, хто што казаў, хто каму званіў. Справа раскрыта. Вот. Справа просто у часе. Я не ведаю, сколькі пройдзе часа, покуль будуць затрыманыя і пакараныя усе вінаватыя. А я упэўнены на 100%, што гэта будзе. На сёння праваабаронцам вядома пра 6 беларускіх палітзняволеных, якія памерлі за кратамі. Гэта Вітольд Ашурак, Мікалай Клімовіч, Алесь Пушкін, Вадзім Храсько, Ігар Леднік, Александр Кулініч. 3 з іх загінулі сёлета. Як толькі ўлада пазбавіла таго ці іншага палітвязня свабоды, яна бярэ на сябе цалкам усю адказнасць. Калі чалавек
цяжка хворы, дык навошта яго пазбаўляць волі, так? А калі чалавек не хворы, дык чаму яны, мужчыны ў такім узросце 50 гадоў паміраюць? Пра што гэта кажа? Пра тое, што людзі паміраюць дома ці ў бальніцах, так? А ў турмах людзей забіваюць. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» сёння за кратамі незаконна ўтрымліваюцца прынамсі 1393 асобы. Не менш за 254 з іх у асаблівай рызыцы праз стан здароўя. Але затрыманых праз палітычныя матывы ўтрымліваюць у антысанітарных умовах, пазбаўляюць сродкаў гігіены і лекаў. Улада робіць усё, каб склалася ўражанне, што палітычных вязняў у краіне няма, што пра іх забыліся. Мы ведаем, што найбольш вядомых палітвязняў улада трымае без сувязі са знешнім светам у рэжыме так званым імкамунікада. Пра 6 беларускіх палітзняволеных няма звестак больш як 400 дзён. Гэта Сергей Тихановскі, Віктор Бабарыка, Марыя Калеснікава, Максім Знак, Мікалай Статкевіч ды Ігар Лосік. Мы імкнуліся шмат што зрабіць, каб змяніць сітуацыю публічна і не публічна. Але рэжым не мае цікавасці ў вызваленні палітвязняў. Для Лукашэнкі людзі гэта проста расходны матэрыял, які не мае каштоўнасці. Сёння ў Беларусі магло стаць на аднаго палітвязня менш. Мела выйсці з калоніі актывістка еўрапейскай Беларусі з Берасця Паліна Шарэнда-Панасюк. За кратамі яна адбыла 3 гады і 5 месяцаў. Але 19 траўня яе этапавалі ў гомельскі следчы ізалятар. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» ёй 3-й раз прад'явілі абвінавачванне ў нібыта непадпарадкаванні адміністрацыі калоніі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Святлана Тихановская працягвае працоўны візіт у Швецыю. Там распачалася стакгольмская канферэнцыя аб Беларусі, прымеркаваная да міжнароднага дня салідарнасці з беларускімі палітвязнямі. У сваёй прамове да адкрыцця Тихановская сярод іншага ўзняла і пытанне выдачы візаў грамадзянам Беларусі. Не штурхайце беларусаў у Расею. Нельга дапусціць жалезнай заслоны паміж беларусамі і Еўропай. Так што падтрымайце мабільнасць беларусаў, дайце нам візы, стыпендыі, магчымасць падарожнічаць і наладжваць сувязі паміж людзьмі. Гэта найлепшы спосаб вывесці беларускае грамадства з-пад расейскага ўплыву і наблізіць яго да Еўропы. Падчас стакгольмскай канферэнцыі Тихановская закранула пытанне дапамогі беларускім палітвязням і тым, хто патрабуе рэабілітацыі пасля зняволення. У выніку стала вядома, што Швецыя папоўніць міжнародны гуманітарны фонд для падтрымання беларускіх палітзняволеных на суму каля $470 000. Пры гэта заявіў міністр міжнароднага развіцця краіны Юган Фашель. Міністр таксама адзначыў, што, цытата, Швецыя выразна падтрымлівае дэмакратычную Беларусь. Пытанні візавай палітыкі адносна беларусаў гучалі і ў Варшаве. Менавіта гэтай тэме прысвечаная была сустрэча намесніка кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Паўла Латушкі з дырэктарам консульскага дэпартаменту МЗС Польшчы. Вельмі важна, што мы атрымалі інфармацыю, што ў чэрвені Міністэрства замежных спраў Польшы разам з іншымі ведомствамі Польшы пачынае працу над зменай візавага заканадаўства. Гэтае візавае заканадаўства будзе таксама зменена і будзе датычна і грамадзянаў Беларусі. І ў жніўні праект закона, як плануецца, папярэдне будзе апублікаваны ў Всепольскім цэнтры правовых актаў. Пасля гэтага мы атрымалі згоду з польскага боку пачаць таксама грамадскія кансультацыі і з беларускай грамадскасцю, з ініцыятывамі, грамадскімі арганізацыямі, з аб'яднаным пераходным кабінетам па пытаннях таго, каб улічыць нашыя прапановы дзеля таго, каб беларусам было больш зразумелым і больш простым атрымаць візу. 9 асобаў, сярод іх беларусы. Прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск справаздачыцца пра затрыманне дыверсантаў, якія рыхтавалі і здзяйснялі акты сабатажу на замову Расеі. Цяпер Варшава вырашае, як справіцца з гібрыднымі атакамі, інспіраванымі Масквой. Ян Федорович. Спецслужбы Польшчы арыштавалі 9 асобаў. Іх вінавацяць у збіцці, падпале і спробе падпалу. Прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск у інтэрв'ю каналу ТВН заявіў, што арыштаваныя дзеялі на ўказанне Масквы.
Што да актаў сабатажу і дыверсій, то справа вельмі сур'ёзная. Гэта датычыць некалькіх еўрапейскіх краінаў. На гэты момант, безумоўна, Літвы, Латвіі, Польшчы. Са Швецыі таксама паступаюць сігналы. Яны занепакоеныя тым, што некаторыя з дзіўных падзеяў таксама могуць быць вынікам сабатажу. Сярод затрыманых неназваныя грамадзяне Беларусі, Польшы, Украіны. Туск агучыў некаторыя акцыі сабатажнікаў. Гэта спроба падпаліць фабрыку фарбаў у Вроцлаве, а таксама падпал складу Икеи у Литве. Я думаю, что этих людей используют в темную, им платят там, какие-то, условно, смешные деньги, не знаю, сколько там, 100, 200, даже если 1000 евро по меркам Российской Федерации это ни о чем. И я думаю, что когда им поясняют цель, то, скорее всего, стоит задача какие-то разборки. Кто-то нам что-то недоплатил или просто хотим кого-то напугать. Я уверен, что российские спецслужбы себя не показывают, себя не проявляют здесь. Раней некалькі выпадкаў справаў у дыверсіях і шпіянажы з удзелам беларусаў у Польшы дайшлі да суда. Гэтак летась у снежні 3 грамадзянаў нашай краіны асудзілі да турэмных тэрмінаў за намер узарваць цягнік са зброяй для Украіны. А сёлета ў Беластоку і Познані 2 беларусаў прызналі вінаватымі ў шпіянажы на карысць Расіі. Іван Ступак звяртае ўвагу на сацыяльныя сеткі як інструмент, з дапамогай якога спецслужбы могуць вербаваць людзей. Например, люди сидят где-то в Риге, и они пишут: задолбали все эти мест, наставляют учить нас этот дурацкий язык. Россияне обращают внимание: о, интересный пассажир, ты не хочешь учить дурацкий язык, мы тоже не хотим, мы хотим, чтобы был русский язык. Слушай, помоги нам, пожалуйста, небольшой, просто нужно нарисовать там где-то свастику, нарисуй и сфотографируй нам. Сожги дверь, пожалуйста, пробей колесо, поставь какую-то коробочку, GPS-трекер на поезд. Яшчэ адзін нядаўні гучны выпадак уцёкі польскага суддзі Томаша Шмыта ў Беларусь, дзе ён папрасіў прытулку. Ці можа гэта таксама быць вынікам расійскай гібриднай агрэсіі? Як беларускія, гэтак і расійскія спецыяльныя службы будуць намагацца вербаваць як мага большую колькасць асобаў. Бачу гэта ў вымярэнні вельмі практычным. Гэта датычыць доступу да дзяржаўных інстытуцыяў, да структураў палітычных і судовых. У гэтым няма ніякага сюрпрызу. Польшча працягвае расследаваць як справу ўцёкаў суддзі, які меў доступ да сакрэтнай інфармацыі, гэтак і справу адносна дыверсіяў на тэрыторыі краіны. Урад пастанавіў стварыць адмысловую камісію для расследавання расійскага ўплыву. А ў Сенаце прайшло сакрэтнае паседжанне камісіі ў справе абароны. Ян Федарович, Белсад. Великая Британія ўвяла абмежаванні на імпорт беларускага алюмінію. Пад санкцыі трапіць і наданне спадарожных паслуг пры яго продажы. Паводле рэсурсу Global Sanctions такія змены ўнеслі ў пакет антырэжымных санкцыяў яшчэ 16 траўня. Апрача таго, Вялікая Брытанія ўвяла новыя забароны ў дачыненні гандлю з Беларусю некаторымі таварамі і тэхналогіямі крытычнай прамысловасці, якія тычацца электронікі, навігацыі і авіёнікі, аэракасмічнай тэхнікі і сілавых сістэмаў. Сёлета ў лютым, напярэдадні другой гадавіны поўнамаштабнага расійскага ўварвання ва ўкраіну, у брытанскіх санкцыях таксама адзначыліся дзяржаўнае прадпрыемства, завод дакладнай электрамеханікі і адкрытае акцыянернае таварыства «Планар». Десятак украінскіх вайскоўцаў завяршылі навучанне ў абслугоўванні знішчальнікаў F-16. Пра гэта заявілі ў Міністэрстве абароны Нідерландаў. Гэтая краіна рыхтуецца перадаць Кіеву 24 такія знішчальнікі. Таксама Украіна чакае новай вайсковай дапамогі з Мадрыду. Міністарка абароны Іспаніі абвесціла пра адпраўленне на украінскі фронт другой партыі танкаў «Леопард-2». Больш міжнародных навін у аглядзе Руслана Ігнатовіча. Прэзідэнт ЗША Джо Байден раскрытыкаваў абвінавачванні пракурора міжнароднага крымінальнага суда на адрас кіраўніцтва Ізраілю. Гаспадар Белага дому запэўніў, што Амерыка будзе працаваць над тым, каб знішчыць усіх катаў тэрарыстычнай групоўкі «Хамас». Дазвольце мне ўнесці яснасць. Мы адхіляем хадайніцтва міжнароднага крымінальнага суда аб выдачы ордэраў на арышт ізраільскіх лідараў. Што б не значылі гэтыя ордэры, паміж Ізраілем і Хамасам няма ніякага эквіваленту. І ясна, што Ізраіль хоча зрабіць усё магчымае, каб забяспечыць абарону грамадзянскага насельніцтва. Дазвольце мне насуперак абвінавачванням супраць Ізраілю, выстаўленым міжнародным судом, сказаць: тое, што адбываецца, не ёсць генацыдам. Мы не прымаем гэтага і заўсёды будзем падтрымліваць Ізраіль.
Джо Байден таксама заклікаў неадкладна спыніць агонь у сектары Газа. Напярэдадні пракурор Карым Хан папрасіў міжнародны крымінальны суд у Газе выдаць ордары на арышт 3 лідараў тэрарыстычнай групоўкі Хамас, а таксама прэм'ер-міністра Ізраілю Беньяміна Нетаньягу і міністра абароны гэтай краіны Йоава Галянта. Усіх пракурор вінаваціць у злачынствах супраць чалавецтва. У Ізраілі абвінавачванне ў дачыненні кіраўніцтва краіны назвалі ілжывым і абсурдным. У Иране развітваюцца з загінулым прэзідэнтам Эбрагімам Раісі. У краіне абвясцілі 5-дзённую жалобу. У нядзелю верталёт з прэзідэнтам Ірану зазнаў катастрофу ў горнай мясцовасці. Целы пасажыраў і чальцоў экіпажу знайшлі ў правінцыі ўсходняй азербайджанскай правінцыі на мяжы з Азербайджанам, дзе ён з Ільхамам Аліевым браў удзел у цырымоніі адкрыцця дамбы на рацэ Аракс. Афіцыйных заяваў аб прычыне авіякатастрофы пакуль няма. Пазачарговыя прэзідэнцкія выбары ў Іране адбудуцца 28 чэрвеня. Нямецчына сабрала амаль мільярд еўраў на сродкі паветранай абароны для Украіны. Гэта стала вядома падчас ужо 7-га візіту міністаркі замежных справаў Нямецчыны Аналены Бербак у Кіеў. Раней пра камандзіроўку міністаркі не паведамлялася. У межах візіту Бербак наведала электрастанцыю, якую расійскія акупанты разбурылі ў сярэдзіне красавіка. Еўрапейскі звяз ухваліў перадачу Украіне прыбытку ад замарожаных расійскіх актываў. Пра гэта заявіў міністр замежных справаў Чэхіі Ян Ліпаўскі. Паводле палітыка, Кіеў будзе атрымліваць такую дапамогу 2 разы на год. 90% сродкаў пойдзе на ваенныя патрэбы ЗСУ. Паралельна з гэтым кіраўнік літоўскага МЗС Габрыелюс Ландсбергіс заявіў, што саюзнікі Украіны маюць даць ёй больш свабоды для нанясення удараў на тэрыторыі России. Руслан Игнатович, Белсат. Якія кааліцыі, што балатуюцца ў каардынацыйную раду, больш прывабліваюць патэнцыйных выбарнікаў. Сімпатыя электарату сабрала ініцыятыва «Народнае пытанне». Што з іх вынікае і як ідзе падрыхтоўка да галасавання, даведалася Кацярына Гардзеева. Чым бліжэй да выбараў у каардынацыйную раду, тым больш вакол іх шуму. І ў Беларусі, і за яе межамі. Не трэба з гэтым чакаць. Рэжым рэагуе на гучную палітычную падзею рэпрэсіямі. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу супраць 257 чалавек, якія балатуюцца ў склад рады 3-го склікання. Іх абвінавачваюць паводле 4 артыкулаў крымінальнага кодексу. Я не думаю, што ў агляднай перспектыве каардынацыйная рада будзе здольная нейкім чынам сур'ёзна змяніць сітуацыю ўнутры Беларусі. Але Лукашенко страхуецца. У яго працуе вось гэты спалох 20-го года, калі таксама, здаецца, усіх прэтэндэнтаў, усіх супернікаў пасадзіў за краты і раптам усё адно такі выбух народнай актыўнасці. Незважаючы на ціск з боку рэжыму, дэмакратычныя сілы працягваюць рыхтавацца да выбараў. У адкрыты доступ трапіла праграма для галасавання «Беларусь-Айды», распрацаваная камандаю Паўла Лібера. Адбылося гэта на дзень пазней ад запланаванага і без версій для беларусаў, якія застаюцца на радзіме. Яны змогуць спампаваць дадатак толькі праз VPN. У свеце апошніх завагаў, што атрымаў Павел Лібер па цягам аўдыту, які адбываўся увесь гэты час, было вырашана прыняць дадатковыя меры бяспекі. То бок гэта тая самая дадатковая мера бяспекі. Раней пра тое, што праграма будзе дасяжнай грамадзянам у Беларусі, паведамляла старшыня выбарчай камісіі Алена Прыходзька. Цяпер жа гэтай частцы выбарнікаў прапануюць галасаваць праз вэб-версію. Любы від галасавання, ў прынцыпе, можа быць небяспечным. Але ж галасаванне праз веб-версію з выкарыстаннем VPN, а таксама акна інкогніта ці kill switch з'яўляецца найбольш бяспечным, асабліва ў параўнанні з выкарыстаннем прыкладання, таму што пры выдаленні прыкладання немагчыма ці вельмі складана поўнасцю выдаліць сляды, ачысціць сляды пры выдаленні.
Пытанні пра гатовасць Беларусі айды ўзніклі падчас публічнага тэставання. Напярэдадні журналістка Белсату сцягнула праграму і высветліла, што яна дазваляе прагаласаваць нават з падробленым пашпартам, вырабленым у хатніх умовах і раздрукаваным на звычайным прынтары. Сёння выбарчая камісія рапартуе пра бяспеку як праграмы, гэтак і яе уэб-версіі. Але ж кіберпартызаны заклікаюць асцярожна карыстацца апошняю. Трэба разумець рызыкі, звязаны з перадачай асабістых дадзеных, таму што пры галасаванні перадаюцца асабістыя дадзеныя і, прынамсі, на нейкі час захоўваюцца на серверы прыкладання. Гэта не нашае прыкладанне, мы не маем доступу да гэтага прыкладання, таму гарантаваць поўную бяспеку з перадачы дадзенай мы не можам. Беларусы за межа могуць пампаваць Беларусь ID і прайсці рэгістрацыю з сёння. Дадатак дасяжны праз App Store ці Google Play. Пакуль выбарнікі і за мяжой у Беларусі чакаюць дня галасавання, з'явіліся вынікі першых апытанняў датычных сімпатый у электарату. Паводле ініцыятывы «Народнае пытанне» з вялікім адрывам лідаруе каманда Паўла Латушкі і Руху за свабоду. Вось гэта перспектыва, гэтыя вынікі апытання, яны могуць насцярожыць людзей з атачэння Святланы Ціхановскай, таму што калі каманда Латушкі Губарэвіча заваюе шмат мандатаў, то можа ўзнікнуць такі другі цэнтр сілы і можа пачацца перацягванне коўдры. За якою фракцыяй усталюецца большасць мандатаў, стане вядома 8 чэрвеня. У гэты дзень апублікуюць канчатковыя вынікі выбараў. Галасаванне ж пачнецца 25 траўня і працягнецца 3 дні. Напярэдадні падзеі 24 траўня адбудуцца дэбаты кандыдатаў у каардынацыйную раду 3-го склікання, а 21 гадзіне у жывым эфіры нашага тэлеканалу. Кацярына Гардзеева, Белсат. У Беларусі падаражэла аўтамабільнае паліва. Гэта першае за больш як год павышэнне коштаў на беларускіх станцыях, але не апошняе. Што далей будзе з цэнамі? Александр Баразенка. Сёння кошты паліва на беларускіх бензастанцыях пацяжэлі на 1 капейку. Цяпер за літр 92-го бензіну давядзецца заплаціць 2 рублі 27 копеек. 95-й абыдзецца на 10 копеек даражэй. Літр 98-го бензіну каштуе 2 рублі 59 копеек. Дызельнае паліва 2 рублі 37 копеек. Гэта першае змяненне коштаў на паліва за больш як год. Апошні раз цэннікі на бензастанцыях змянялись летась у траўні. Тады паліва, наадварот, 10-й раз за год патанела на 1 копейку. Асноўную прычыну цяперашняга падаражэння ў дзяржаўным канцэрне Белнафтахім назвалі павышэнне выдаткаў на вытворчасць нафтапрадуктаў і закуп сыравіны. Расійская нафтамаркі «Юралс» за год падаржэла з 50 до 70 долларов за баррель. Новополоцкий район и Мозырский район терпят огромные убытки. Это наверняка связано с работой нефтеперерабатывающих заводов, которые сейчас в связи с сложившимися такими вот условиями, они крайне убыточны. Поэтому это четкая политика, направленная на повышение прибыльности местных белорусских НПЗ. Паўплываць на кошты нафты маглі і атакі ударных беспілотнікаў на расійскія нафтаперапрацоўчыя прадпрыемствы. За красавік вытворчасць на іх скарацілася на 14%. Спрос и предложение. Да, удары по НПЗ, они, собственно говоря, отражаются на предложении. Причем именно уже готового продукта. Главный вопрос в этом подорожании – это цены на нефть, которые колеблются в зависимости от спроса и предложения мирового, не связанные с Беларусью. Мы видим, что события мирового масштаба подталкивают к росту цен. И прогнозы впереди, опять-таки, более склонны к тому, что рост будет как минимум, падения цен на нефть не будет. Таму сённяшняе падаражэнне не апошняе. У Белнафтахіме ўжо анансавалі штотыднёвы рост коштаў на паліва цягам бліжэйшых 7 тыдняў. Такім чынам, да лета паліва на беларускіх станцыях ужо дакладна падаражэе на 8 копеек. Александр Баразенка, Белсат. Веснавыя навальніцы абрынуліся на Беларусь. Прагназуюць залевы і моцны вецер і на заўтра. Сіноптыкі абвесцілі жоўты ўзровень небяспекі, а напярэдадні моцны дождж накрыў беларускую сталіцу. Затапіла вуліцы, станцыя метро і гандлёвыя цэнтры. Як Менск перажыў стыхію? Без каментара.
Финское море.